Сёння мы звернемся сапраўды да залатога фонду не толькі беларускага радыё, а і ўвогуле беларускай драматургіі. Мы будзем слухаць адзін са спектакляў, пастаўленых паводле найвядомай п'есы народнага паэта Беларусі Янкі Купалы «Паўлінка». У гэтай першай камедыі Купалы шчаслівы лёс. Адразу ж пасля напісання яна была пастаўлена на сцэне, спачатку ў Вільні, затым у Пецярбургу, а летам таго ж 1913 года і на радзіме паэта ў Радашковічах. На спектаклях, дарэчы, прысутнічаў сам аўтар. А ўвогуле гэты сцэнічны твор класіка беларускай літаратуры вытрымаў дзесяткі пастановак у розных тэатрах краіны і за яе межамі. Трэба сказаць, што Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы пасля прэм'еры спектакля ў 1944 годзе свой кожны новы тэатральны сезон па традыцыі адкрывае менавіта «Паўлінкай». Згадаем гісторыю напісання п'есы. «Паўлінка» была завершана 3 чэрвеня 1912 года і пазначана аўтарам як сцэны са шляхецкага жыцця. А нарадзіліся яны ў фальварку Акопы, куды малады Купала прыязджаў на лета да сваёй маці. У лісце да Браніслава Эпімах-Шыпілы 5 чэрвеня Купала паведамляў, цытую: «Напісаў у двух актах камедыю, которую чытаў пану Лявіцкаму, Ядвігінуша, і ён казаў, што напісана дарэчы. Камедыя называецца «Паўлінка», напісана прозай з шляхоцкага жыцця. Калі мне удасца перапісаць на машынцы ў колькі экземплярах, то дарагому пану прафесару прышлю адзін экземпляр для прагляду». Канец цытаты. Насамрэч п'еса атрымалася вельмі праўдзівай, а вобразы нібы выхапленыя з самога навакольнага жыцця. Дарэчы, усе дзейныя асобы камедыі мелі сваіх прататыпаў. У тэатры беларускага радыё гучыць зараз першая частка радыёпастаноўкі «Паўлінка» па аднайменнай п'есе народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. Год запісу 1952, рэстаўрацыя 1998. У галоўнай ролі Паўлінкі народная артыстка Беларусі Раіса Кашэльнікава. Обширная светлица у хате Крыницких. У левом куте великая, чисто побеленная печка. Для вокон, что выходит у сад, стол, лавы, табуреты, великий куфар. Насупраць ложак засланы коўдрай. На ўсім убранні святліцы адбітак гаспадарлівасці і акуратнасці. Осенний вечер перед покровами. Для окна сидит Паўлінка, стройная, прыгожая дзяўчына. Яна старанна шые крамны кафтанік і спявае. Смяецца сягоння. Як сэрца трасецца, так усё роўна хто яго знячыўку перапужаў. Ой, як маркотненька. Ну, проста хоць збірай манаткі да ідзі ў прочкі з хаткі. Ой, можа, гэта песня вінавата. Вот дали панточки. Ніяк не магу сама з сабою ды да ладу прывесці. А ну, на шчасце, пачну другую песню. А якую б гэта? Ага, о, гэту, во, о. А бару, бару, ягодки беру, сама не знаю как. А ти, братику, а ти, сватику, ти милому другу. Чаму ж не прыйшоў, ды не прыехаў, як я табе казала? Усё роўна нешта не цікава на сэрцы. Чаго гэта яму, бедненькаму, не стае? Здаецца ж, і піць, і есці хапае. І чаго яму не хапае? Ой, хаця б той прыйшоў, каго так хочацца сягоння пабачыць. О, цямней, цямней, ночка набліжаецца, а яго як няма, так і няма. А казаў жа, што прыйдзе напэўна. І што гэта мой тата да яго мае? От з таго часу, як даведаўся, што ён на мяне мілым вокам пазірае, так усё роўна як чорная кошка між німі перабегла. Ну, але тата сваё, а я сваё. Ось яшчэ паглядзім, чый верх будзе. Татаў ці мой. Казаў жа, от, што прыйдзе, каб там, кажа, і ліха гарэла. Кажа, Паўлінка, нам трэба такую-сякую зрабіць пастанову. Мы, кажа, з табой не дзеці, маем свой розум і можам сабой пакіравацца. Толькі ты, кажа, Паўлінка, павінна да гэтага, конечно, прыстаць. Бо іначай, кажа, загінем, як рудыя мышы. Ой, ой, нехта ідзе. Ён, напэўна, ён. Ку-ку, ку-ку. Уваходзіць Якім Сарока, малады вясковы настаўнік з кнігай у руках. Добры вечар, яснай пекнай панне Паўлінца. Добры вечар, яснаму пекнаму пану Якімку. Што, золатца моя ненаглядная, прачакалася трохі мяне ненавісніка? А ці нікога няма? Памалу, памалу. Усе дома, усе дома. Ось толькі у Якіма не ўсе дома. А пазваленне ёсць гэтак позна прыходзіць, га? Ёсць, ёсць, моя ты сакатушка, шчабятушка. Вось табе тое, што я абяцаў. Ой, добра. Што гэта? Горький. Буревестник. Над седой равниной моря ветер тучи собирает. Найлепш ты прочитай. Над седой равниной моря ветер тучи собирает. Буревестник с криком реет, черной молнии подобный, как стрела пронзает тучи, пену волн крылом срывает. Ветер воет, гром грохочет, буря, скоро грянет буря. Буря. Пусть сильнее грянет буря. Буря, скоро грянет буря. Ой, добра, дзякую. Ну, кажы, толькі хутчэй, галубка моя бескрылая, тата твой дома ці не? Бо ж сама ведаеш, якая у нас з ім страшэнная любасць. Ох, чаму ж не ведаю, як паміж катом і сабакам якраз. Але смела будь як у Бога пад прыпечкам. Паехалі абое на торг і позна вернуцца. Маеце яго да года брадання, ну і там маніцца сякія такія пакупкі зрабіць. Заўтра, бачыш, Мае быць трохі гасцей з кірмашу. У, так, значыцца, тым шталтам вечарынка будзе. Вечарынка быць то будзе. А ты вось не ўсе на ёй будуць. Эх, Паўлінка, возьму на злосць ды прыйду. Што ж яны са мной зробяць? Нічога не зробяць. Але ж і ты нічога не зробіш, а толькі пераробіш. Ці ясне пекна панна Паўлінка дазволіць мне Што? закурыць пры ёй. О, скуль это такая делікатнасць? Бач, рукам калі дзяўчыны, дык дае волю без пытання. А ўжо бач, папяросу закурыць, пазваленне просіць. А я не дазваляю, вось і ўсё тут. А я закуру. А я не дам. А я закуру. А я не дам. А я закуру. Паўлінка, ну, Паўлінка, ну, годзе, Паўлінка. Ну, болей нічому без твайго пазвалення даваць волі не буду. О, калі так, то згода. Паўлінка. А чаго это? Пан Якім забыўся, як я завуся, ці што? Ды не, я хацеў бы, золатца, сур'ёзна з табой пагаварыць. І ведаю я гэтай сур'ёзнасці. Спачатку будзе я люблю, а пасля ці вельмі моцна, а пасля ці ўсё чысценька гатова зрабіць, што Якімка захоча. А там і паехала, як на непадмазаных калёсах. Ці ж не праўда, га? Праўда то праўда, але ўсяму мусіць быць канец. Ой, слухаю, вашэці. А можа, новую песеньку нам спеце, га? Адно з умою. Альбо вясёлую, каб хлявонюху захацелася пайсці. Альбо ўжо такую сумную, сумненькую, каб, выслухаўшы яе, раз, два і бух, ты ўверх галавою. Вось тако. Гэта будзе ад цябе, маё ты, сонейка, залежыць. Як захочаш, такая і песенька выйдзе. Або вясёлая, радасная, як бы самое неба яснае. Або сумная, гаротная, як асеннія хмары над гэтай зямелькай чорнай. Плыве рэчачка далінкай, рыбак шмат у ей. Пакахай мяне, дзяўчынка, як рыбкі ручэй. Без вадзіцы б аніколі рыбкі не жылі, без кахання шчасця долі няма на зямлі. Разам будзем жыць у хатцы, разам песні пець, будзе раем свет здавацца, усё праўда яснець. Жыццё будзе слацца кветкай, сонцам заблішчыць, Гэй, у долі добрай гэткай слёз не будзем ліць. Пакахай жа мяне, дзяўчынка, усяёй душой. Не дай жалю марнавацца, сэрца супакой. Ай, дакуль жа ўсё гэта будзе цягнуцца? Дакуль як сухавей сушыць і мучыць нас будзе? Толькі не нас трэба казаць, а мяне, бо мне дужа добра і весела і лёгонька. І так лёгонька на сэрцы, што ўжо. Паўлінка, Паўлінка, супакойся, Паўлінка. Ну, ўжо маўчу, маўчу, як нямая рыба. Ну, калі ўжо надыдзе тая часінка, што нас злучыць навекі, і мы ўжо ніколі не расстанемся. Калі? На святое ніколі. Вельмі ж ужо мой татка заеўся на цябе. Он з таго часу, як даведаўся, што мы з табой злюбіліся. А без таты гэты ж інтэрас наладзіць будзе вельмі трудна. Трудна то яно трудна. Але няма таго злога, каб не выйшла на добрае. Ну, хоць бы, прымерам, мы з табой так зрабілі. Выбраўшы падхадзячую часіну, калі стары будзе не ў злосці, узяліся з табой за рукі, падышлі да яго і сказалі: На-на-на. Я люблю Паўлінку, а я люблю Якімку. Так што і жыцця нам адзін без аднаго німашака. Німашака. Ну дык супакойце нашы сэрцайкі, дайце нам пазваленне узяць ды пажаніцеся. Ага. І не туды ты, мой дурненькі Якімка, заехаў. Уедзеш жа гэтак унерад, што ні ўзад ды ні ўперад. А гэта яшчэ з мамкай такі но сяк так. А са старым, ну, чыстая беда, настоящее горе. На парог, кажа, каб не важыўся паказацца, а то, кажа, мазгаўню гаду пашчапаю. Ось і рабі з ім, што хочаш. Ды каб мог бы, дык бы на першай бы асіне цябе павесіў. Так то яно так. Але я нейк усё яшчэ надзеі не трачу. А ну ж адпусціцца. Ну, быў жа такі час, што мяне любіў, ды нават у бядзе то тады, то сяды дапамагаў. Быў час, але вадой сплыў. Вось дапамагаў, пакуль не ўбачыў, што трэба дачкой дапамагчы. А як да гэтага стала падыходзіць, вось і ім адазвалася шляхоцкая фанабэрыя. Другую песню цяпер пее. Нож точыць, востры нож точыць. Родны мой татка на таго, каго сам калісь любіў і каго я палюбіла, і навекі вечны любіць буду. Паўлінка горача абдымае Якіма, нібы боючыся, што яе ад яго аднімуць. Якім супакойвае яе. Паўлінка. У-у-у. А чого, Якімка? І зноў забыўся, як я завуся, ці што? Слухай, ці ты надумалася зрабіць тое, аб што я цябе надовечы прасіў? Ну, іншага выхаду для нас нямашака. Бацькі спачатку пазлуюць, пазлуюць трохі і адпусцяцца. Ой, мій. Ведама бацькоўскае сэрца. Я ўжо, прызнацца табе, гаварыў з папом. Ён заўтра прыязджае ў Міхалішкі імшу адпраўляць і заначуе ў ваколіцы. Ну, а мы да яго раз, два і гатова. Ой, думаць-то я думала, але неяк страшна. Слухай, а што каб это яшчэ, ну, трошачкі пачакаць, а то так раптам. Гэтак і ўсю сваю маладосць пачаканкамі перачакаем. Ну, а што, калі зловяць? Это ж я не выжыву з сораму. Ты не бойся, золатка, не зловяць. Заўтра у вас вечарынка. Ага. Пасля вечарынкі ўсе будуць спаць моцна. Так што хоць з гарматаў страляй, нічога не пачуюць. Ага. Я ўсё акуратненька прыгатую. Ну, ты толькі звяж у клумачак, што патрэбнейшае. А там, праз момант, ты моя, навекі вечныя. Ой, не. Да не я твоя, а ты мой навекі вечны. Ну, няхай будзе, як сора казала. Во. Згода? Ага. Паўліначка, ну, згода? Чаго? Паўліначка, ну, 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 Паўліначка, ну, божа мой. Ну, згода, Паўліначка. згода, згода. Да заўтрашняга дня там пабачым. І даўно ўжо трэба было так сказаць, мая ты кветачка майская. Ну, заўтра вечарам, як толькі ўсе паўкладаюцца, я ўжо ў садзе пад вакном буду цябе чакаць. Ты ваконца адчыніш, лахі пад пахіві, скакель з хаты ў сад, як пятух. Ну, это ж ты як пятух. А я як... Як курыца. Не, што ты? Я як зязюлька. Як зязюлька праз вакно фрррр, а пятух цап, а поп крапілам пырсь, а там... А там прийшов на весілля наш сваток, поза крижем рушничок. Ой, казали, сват наш вельми хорош, а свата довгі вузла у нас. Паўліначка, Паўліначка, ох, каб гэтак усё жыццё і кожную мінутку. Ого, разласаваўся. А скому нагоніш пакуль ахвоту спалоніш? Паўліначка, ну, Паўліначка. Ой, Якімка, чуеш, недзе нешта туркоча? Ці не едуць гэта толькі нашыя з торгу, а? Такі ж нехта едзе. Ой, Якімка, трэба ўжо табе рабіць. Нічога не парадзіш, трэба. Ой, гэтыя бацькі! І чаму гэта не родзяцца на свет дочкі без бацькоў? Паўліначка. Якімка, Якімка, ці ты мне прынёс тое, што абяцаў? А як жа? Прынёс, маё ты золаце. Ось. Ой, добра. Цяпер ужо замест аднаго маю двух. Аднаго, о, хто ходзіць да дзяўчат, да рукам волю дае, а другога, То трэба насіць за пазухай. Ах ты, язюлька моя ненаглядная! Ну-ну-ну, петушок, не гарачыся. Паспееш гэтак з козамі на торг. Паўліначка, Ну-ну, марш дадому. Раз, два, тры. Пошумели лужком, лужком, а милая пирожком. Махнул милый рукою, а милая рукавом. Помни, Паўлінка, заўтра. На, милая, рукавом. Праводзіўшы Якіма, Паўлінка вяртаецца ў хату, запальвае лямпу, потым спыняецца ў задуменні, пяшчотна прыціскаючы да грудзей фатаграфію Якіма. Ну, што, смачна табе тут, цёпленька, га? Каля самага сэрцайка дзявочага. Пэўна, чуеш, як яно бедненькае трапечацца? Ой, не, галубочак, яшчэ вельмі порана. О, паслязаўтра другая рэч. А цяпер ведаеш што, саколік? Пасядзі лепш за абразікамі. Седзячы гэтак убога за плячыма, будзеш мець менш грэшных думак у галаве, чым ось песцічыся ў маладой дзяўчыны. Паўлінка падыходзіць да абразоў і кладзе фатаграфію за абразік. Потым ідзе ў сенцы сустракаць бацькоў. У хату увальваецца моцна падвыпіўшы Сцепан Крыніцкі. Відаць, у яго добры настрой. Сёння на кірмашы ён і гандаль добры зрабіў, і пабачыў, каго трэба, і нават будучого зяця запрасіў да сябе ў госці. За ім следам з пакункамі ідзе яго жонка Альжбета. Не заедем, не заедем, там не погуляем. Ой, не смяшы ты людзей. Ну, калі падпіў, дык ляж спаць. Маўчы, баба, ты, каханенькая, родненькая, нічога не разбіраеш. Валасы даўгія, а розум кароткі. Ай, Кароткі, кароткі. Ай. Ой, там на горе мужик жонка яре, а другая подбегая, запражисти меня. Ой, ой, гнилая кочерешка. Яшчэ, можа, табе чаго захочацца. Где ты, бобы, Ой, молотил, баба подзевала? Ну, хопіць табе, Где- ціха, ціха, ну. Ага. Тата, ды кіньце вы ўжо. Вось лепей раздзявайцеся. Ды, можа, это чаго з'есць, га? А можа, гэта добра, каханенькая, родненькая, так, каб гэта гарачай да кіслай капусты. Во-во-во-во-во, ну. Скіну бурку, скіну боты, ды надзену лапці. Кожны дурень ці разом, Ой. пану сваёй хаце. Мамка, Кожны накрыйте на дурень стол, ці а я вам з'есці прынясу. Ага, нясі, Пану дачушечка, нясі. сваёй хаце. Сцяпан, А. з кім гэта? Где я едем, где я? Ну, маўчы, ну, Ну, прашу молчу, цябе, ну, маўчы. ну, молчу. Ну, з кім Где гэта ты, бобы, Ой, ну, молодец? прашу, маўчы, ну, Ну, прашу. молчу, ну, дали Бог молчу. Ну, с кем гэта? Ой, там Ой. на горе, Ну. мужик же. Ну, прашу цябе, ну, маўчы же, ну. Ну, молчу, Альберт. Ой, з кім гэта ты так намурзаўся? А? Я і з тым, я і з сім. А ты, каханенькая, родненькая, згадай, з кім. а? Ай, немач цябе ведае, з кім. Ну вось, ты ж не казаў я, баба, што у цябе вось тут, а, не ўсе дома. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але ж слухай, Альжбета, з зятям. Зятям? Так, каханенькая, родненькая, хто сватам, хто свацяй, а як Сцяпан Крыніцкі, так з родным зятям быў. А, так і праўду кажуць, што гарэлка людзей з поля зводзіць. Ну, чаго ты зводь? Калі ж ты яго паспеў нажыць? Дачка яшчэ замуж не выйшла, а бацька ўжо зяця мае. Ну, дык калі не маю цяпер, дык буду мець у чацвер. Гэта бачыш, хадзі сюды, хадзі. Ну. Ён яшчэ толькі збіраецца падмазацца к нашай Паўліне. Збіраецца? Ага. Ага. Ну, а каб слізчэй гэта ўсё пайшло, дык перш ён мяне падмазаў. А, вот так бы і казаў адразу. А хто гэта такі? Хто такі? Ага. Пан Адольф Быкоўскі, вось хто такі. Ой. Ну, чаго ты стой? Ой, Што? ой, я думала, хто там, аж нічога людскага. Толькі ездзіць ды нюхае, якая дзяўчына больш пасагу мае, а сам голы, як бізун. Ну, дык пасаг нюхае, бо нос мае. Нос, Але ўсё ж такі для нас з табой гэта блін, да яшчэ і маслам падмазан. Ага, блін. Ну, дык ён жа сам, каханенька родненька, хваліўся, што яго гаспадарка ў 100 разоў лепшая ад усіх тутэйшых гаспадароў. Хваліўся. За аднаго каня толькі сёлета казаў, о, заплаціў 300. На гэтым жа кані, кажа, заўтра к васпанству заедуся з кірмашу. Вось заўтра прыедзе, Ну, да. паглядзім, паглядзім. Едем, едем, корчмы не миная. Где же, где это она пропала, а? Ты, баба, ты не бачыла ты кніжку, што я купіў сёння? Где это она пропала? А што я, пастушка над тваімі кніжкамі? Прапіў, можа, недзе сваім гэтым А, не, зяцем. О, яна, о, каханенькая, родненькая, о. Але ты не думай, што я якую дрэнь сабе за зяця выбраў. Вось заўтра ён прыедзе, паглядзіш, дык адразу што другое закаеш. Сцяпан, знайшоўшы ў бурцы кніжку, кладзе яе за той самы абразік, куды Паўлінка паклала фатаграфію Якіма. Уваходзіць Паўлінка з міскай і ставіць еду на стол. Альжбета! Адным словам, хлапец шляхоцкага заводу, з рызыка і з усякай дэлікатнасці, ўсё такое. Вось А кім глянь, это тата гаворыце? Што мае рызыку, усякую дэлікатнасць і ўсё такое. Бачце, а, вельмі вас, панна, цікавая. Скора состаришься, каханенькая, родненькая, калі ўсё будзеш ведаць. Ну, скажите, скажите, татушка. Бачце, ни села, ни пала, захотела баба сала, а? Молчи, Ну, скажите. калі ўжо табе так хочацца, каханенькая, родненькая, дык скажу, Паўлін. Адчапіся, чаго ты штурхаеш, чо? Ну, татка. Ну, значыць, са знакам тым, гэты паніч, да ідзі ты сядь, то ідзі. Прошу цябе, ну, молчи. Значыць, са знакам тым, гэты паніч з усякай дэлікатнасці і ўсё такое. Мой зяць, Паўліначка. Зяць? Ну, ён яшчэ не зусім зяць, але скора на яго выкіруецца. Скора, скора. Ну, а як жа годнасць? Ну, вось гэтага, што некалі татавым зяцем зробіцца. Ды гэты, як яго, ну, ты, пэўна, яго некалі бачыла. Не бачыла, бачыла. Ага. Адольф Быкоўшчык. Быкоўшчык? Але, каханенькая, родненькая, пан Адольф Быкоўскі, вось што. Можа, татка, для яго другой дачкі пастараецеся? Ой, можа. Ці, можа, самі замажэніцеся, каб перарабіць яго з простага чалавека ды на свайго зяця. А ты што, зломак? Зломак не зломак, а за ламаку не пойду. А дзяга? На што? Ну, ўсё. Толькі не на паханяку к замужеству. Ой. Каханенькая, родненькая, яшчэ паглядзім, дзе каго пасадзім. А ты вот садзіся і еш лепей, чымся з пустого ў парожняе пераліваць. Як прыедзе сватацца, тады тое і будзе. А татка, ведаеце, не сягоння за каго я пойду. Альбо за нікога. Што? Ой, ой, божачкі. За каго? За каго? За Якіма. Ой, ай, боже ж мой, ай, боже ж мой, ай, падавіўся, ай, боже ж мой, боже. Маўчы, гадаўка. Я табе раз сказаў, каб гэтага шэльмы і звання не было ў маёй хаце. Каб яго імені я не чуў ніколі, гэтага бязбожніка, Ой, гэтага Сцяпан. забастоўшчыка гэтага. Дык і не забывайся аб гэтым, каханенькая, родненькая. Ні на што дарэмшчыну плесці. Я нікому ніякіх забастовак не рабіў і не робіць. Чорт яго бяры, не тут кажучы, рабіў ці не рабіў. Ты знаць Ой, і ой, бачыць ой, яго не хачу ў сваёй хаце. Гэтага хамуйлу, гэтае плюгаўства гэта. Ой, ой, Толькі не забывайся аб гэтым, каханенькая, родненькая. ой, прыбірай, Паўліначка, са стала. І даўно гэта татка сам з ім цалаваўся. А теперь... Каханенькая, родненькая, ну не лезь у вочы, а не то вон з хаты цябе з гэтай дрэнню выганю. Паўлінка ідзе з міскай да дзвярэй. Неўспадзеўкі дзверы адчыняюцца. Увальваецца ў хату п'яны Францыс Пустарэвіч. За ім яго жонка Агата. Францыс няўмысля выбівае міску з рук Паўлінкі. Что они, дядька, нарабілі? Глупства, глупства, мои добрые, откупим, откупим. Похвалены ў хату. Навекі. Навекі, навекі. А мае міленькія, што гэта вы ўсё з кірмашу едзеце? Здаецца, раней за нас выехалі. Глупства, мои добрые, собственно, кобыла заблудила, пані. Ай, ці ж гэты тудэма-сюдэма мачуляпа прыехаў калі ў сваём часе дамоў, ён же ж як крыжнік, вот то туды, вот то сюды, вот блытаецца па дарозе, усё от гары гэтай шукае. И, собственно, баба. И твое бабское дело молчать. А у меня розум спрытный, спрытный. Я тонко понимаю, что и я. Так садитесь, садитесь, мои миленькие. Ай, ды куды тут садиться? Ноч на дварэ, кабыла за плотам, паўвярсты дадому. А гэты тудэма-сюдэма начніца касавокая. Вот не вытрымаў, каб не нарабіць людзям неспакойства ўначы. Ты что там, свацейка, выспимся. Ночка не Петровая, Покрова. Сядай, сваток, сядай. Собственно, халтурно выпьем, пані Добрунька. Ой, По мисе, по мисе. Ой, ой, ой. Эх, каб гэта нам даў сваток, гэтай сусолкі пасасаць. Ці ж мы з свацей паскрэпкія. Ого! Гэтых свянцоных кропель дядька Канаючаму не даў бы не то Ай, что. ну ідзі ўжо, Паўліночка, ідзі. Собственно, молоденькая, пані Добрунька, собственно, березовой каши не пошкодил. А што, свацейка, тудэма-сюдэма, цікавага куплялі на кірмашы? Ай, тое ды сёе, нічога цікаўскага, вон там у куфры схавала. О, Ой. пані Добрунька, А? ты чуў, што сёння людзі на кірмашы казалі? Не-не, каханенькі, родненькі, не чуў. Не чуў. Не было калі, а што казалі, што? А як же, як же? Ну, што? Ой, бабы уже Ай, ну, тут. кажы, Нічога, свае, Ну, свае, тільки свае. тихо, тихо, Ну, только кажы, тихо. кажы. Кажуць, собственно, француз ідзе на Барысаў. О! По рукавицы и шапку, что колись там оставил. Ай-яй-яй. О, кажуць, собственно, 400 тысяч войска за собой вядзе. О, Ай, да не 400 тысяч, як? а 400 тысячаў. А, О! сотні тысяч. Ага. І, о, яшчэ кажуць, гэты спранжыновы касцёл за собой нясе. О, Да не нясе, А я- а на машыне, што на паветры лётаюць, гэты касцёл вязе. Вот тудэма-сюдэма сватка сама на свае вушы На чула. свае вушы. На яе вушы. Ага. Мо калі ўсё пайшло да гары нагамі, а? Да гары нагамі. Мо калі прывязе гэты касцёл, можа і для нашага брата якое такое палягчэнне будзе, а? О, А вось, сватка, моя гэтая ахмістрыня, дачушка сакатушка, Ну? зблыталася з гэтым бязбожнікам, з гэтым забастоўшчыкам гэтым, і хоць ты ёй вар на галаву лі, ну што ты скажаш? а? Ай, глупства, пані Добродей, ну, собственно, молоденькая, собственно, тьфу, березовой каши не пошкодила. О, молоденькая. Ой, дужа трудно поладить с цяперашняй моладдзю. Такое распуста пайшло, не дай ты Боже. Ветер ва ўсіх па галаве ходзіць. Гэта мне калісьці, як сказалі, ідзі за Сцепана. Дык я і пайшла, без ніякай спрэчкі са сваімі старымі. А так, тудэма-сюдэма. І мой жа ж, як да мяне пасватаўся. О, дык бацька нябожчык і кажа, ідзі, кажа, бо ўсё роўна ніхто ж лепшы цябе не возьме. Я от тудэма-сюдэма подумала, подумала, тьфу, вот и пошла. Ай. Так, пані Добродей, иначе калісьці было. У, собственно, ай, глупства было, пані Добродей. А ты вось на, выпей, каб тое, што было, у памяці не сядзела. Ага, ну дык будзьма, сватка, Давай, будзьма, давай, будзьма. Ой, да, хо. Ой. Да. Шчыпецца, каб яе гаручка. Ва. Шчыпецца, пане дабрудзей, бо чужая, ага. А ці заўтра, свацейка, на кірмашы будзеце? А ўжо ж трэба будзе як-небудзь цягацца. Ой, мне прыйдзецца Можа, сцягацца. мамка, А? прыціснулі сыр? Да заўтрашняга не ціснецца? А, яшчэ паспее. Дай мне с теткой разговориться. Идите, мамочка, идите. А я за вас с теткой поговорю. Ідзіце, свацейка, тудэма-сюдэма, не зважайце на мяне. Мы вот тут з Паўліначкай пачакаем на цябе. Ай, ну як сабе хочаце. Ведаеш, сваток, гэтага. Каго? Ну, гэтага, ну. А, ну, А каго? а каго? А каб ён цяміўся. Да, пачакай, сватка, пачакай. Паўлінка! А, Паўлінка, як гэты завецца ты, што мяне сёння падмазаў гэты? а скуль я магу ведаць, хто гэта татку мазаў? Куды гэты ж? Ну, зять, ну. А, зять, ой, як жа гэта яго? А, здаецца, бык ці бычок? Что ж, не, не так. Не так, каханенькая, родненькая, не так. Во. Быкоўскі, пан Адольф Быкоўскі. Ну, Так ведаеш, сваток, ён, значыцца, падлабуніваецца к маёй Паўлінцы. А. Ну што ты на гэта, сватка, а? Ай, глупства, пане дабрудзей. Собственно, гэты, ну, як яго? О, гэты. Му! Не, чакай. Бычок і больш Так нічога. ведаеш, значыцца, заўтра знакам тым пан Быкоўскі прыедзе да нас. Як? Абнюхаць як і што. Ну-ну. Ну, такі вы, сваток, сваей заедзьце да нас. А? Чаго? А ну ж, можа, які гандаль будзе налажвацца, дык прыкінеш якое слаўцо, а? Ай, глупства, собственно, і прыйсці можна. Блізка, пане дабрудзей. Блізка то блізка, але каб не было слізка. Унь, на дождь як бы паказвае. А ці тата коня паілі? Да не, зараз пайду. А можа, разам са сватам пойдзем? Я свайго напаю, сват свайго палядзіць, добра прывязаны. Ай, глупства, пане дабрудзей. Калі, собственно, кобыла утекла, дык, о, баба завезе дадому. Праўда, баба, а? Што, праўда? Ну, я кажу, калі, собственно, кобыла утекла, дык, о, ты мяне дадому завязеш, а? А каб ты тудэма-сюдэма бокам ездзіў? Ну ідзі, паглядзі, гэта ж мне вот в памяці сышло. Ну, дык пойдзем, сватка, Ой, пойдзем. ой, ой, Чаму ж нам не пець? Собственно, чаму ж Сцяпан і Пранцысь, абняўшыся, выходзяць з святліцы. Агата падыходзіць да сумуючай Паўлінкі і супакойвае яе. Але калі ж я яго люблю, цётачка. Мала што, дзеткі мае, тудэма-сюдэма любіш яго. А як бацька не хоча, дык падумай жа, што людзі скажуць, як супроць волі старых ды пойдзеш. А што там людзі? Яны ж за мяне з ім жыць не будуць і па маёй смерці за мяне пакутаваць не будуць. Ну, пагавораць і перастануць, як намазоляць языкі. Ну што ж, дзеткі мае, як уважаеш, я ж вот тудэма-сюдэма нічога не дараджу. Калі ж ён такі разумны і такі добры, што я і сказаць не магу. О, усе яны добрыя, пакуль не ўбярэ каторы дзяўчыну ў свае рукі. І мой жа ж, пакуль толькі сватаўся, дык патульны быў, як цялё. А як ажаніўся, божачка ты мой, праўдзівым ваўком зрабіўся. Кніжкі мне прыносіў, хораша так аб усім расказваў. Як, кажа, трэба жыць, як людзей любіць. Шмат яшчэ чаго. У нас, кажаш, усё ідзе не так, як трэба. Людзі у нас, кажа, як звяры, змалку дзён, кажа, прывыкаюць у нянавісці жыць. Змалку дзён іх гэтаму вучыць і дома, і па-за домам. Сляпыя, кажа, сляпыя, не маюць жа адзін да аднаго ніякай літасці, хоць усіх зверху душаць усялякія пошасці ды злыдні. Але, дзеткі мае, чула я б тваім не раз. Вельмі ўжо, кажуць, такі-то вот, разумны і добры ён. Цётачка, миленькая, ці ж не праўда? Праўда, дзеткі мае, праўда. Ой, вот усё было б добра, каб не гэты тата. Ну, от хоць ты не ведама, што з ім рабіць. Дзеткі мае, а можа пачакаць? Ліха перамелецца тудэма-сюдэма, і ўсё добра будзе. Трэці год, цётачка, чакаю. Трэці год трасуся, выглядаю хвілінкі, каб толькі пабачыцца з ім. От павешуся, цётачка, дальбог павешуся, калі мяне з ім разлучыць. Мейца і сына тудэма-сюдэма, Паўліначка, пабойся ты Бога, напрот начы ды гаварыць такія рэчы, Паўліначка. Тьфу, тьфу, ой, матачка найсвеншы, тьфу. Калі ж хоць тут пад сэрцам так баліць, што жыць не ўмагату. Вот ведаеце, хочацца аб ім гаварыць і думаць без канца і пачатку. Цётачка, Ну, ну чаму я такая няшчасная? Ну, ціха. Бацька родны хоча мяне адарваць ад таго, хто мілей мне ўсяго чыста. Жыцця, хаты роднай, цэлага свету. Ну чаму я такая няшчасная? Ну, ціха, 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 мая міленькая, ціха, не гаруй, не плач, не маркоцься вельмі, неяк жа ды будзе. Бог тудэма-сюдэма, найвышэйшы міласэрдны, і аб тваёй тут цяженькай долі не забудзецца. Ну, ціха, мае дзеткі, ціха. Няхай сабе будзе, што мае быць. А я свайго такі даб'юся. Альбо загіну, каб і следу майго не засталось. А ўсё ж такі скажы мне, мае дзеткі, і чаго это твой бацька, ну так ужо заеўся на яго? Бо якім з мужыкоў? О, ну, ідуць, ідуць. Да где поделася, собственно, ось сюда? Где поделася? Я, напэўна, дамоў уцякла. О, Ну і трэба ж было свату яе так дрэнна прывязаць. Да яшчэ ў гэтакую цемру. Каго прывязаць? Каго, каго, каго? Кабылу. Ужо ж не цябе, пане дабрадзею. Ды где ж кабыла? Ну, дзе ж? Дзе, дзе? Нема кабылы, дзе Нема была. кабылы. Нема. Дык чаго ж ты несвянцоная ты костка расчэўся, як у сваёй хаце, а? Глупства. А калі не свянцоная, дык мы пасвенцім яе. Вот зараз вот як высвенчу тебе гэтай пляшкай по галаве, дык і сваіх не пазнаеш. Несчастный ты вось сюда. А божухна, бацюхна, за што ты мяне тудэма-сюдэма пакараў гэтай п'яніцай, гэтай куксамордай, гэтай Мае міленькія, што ў вас тут парабілася? Ды кабыла дзядзька уцекла, ці хто ўкраў. Ай, дык чаго ж вы, сватка, чакаеце? Бяжыце хутчэй дамоў, пэўне ж там. Да. Той жа не ўпершыню. Ці ж гэту тудэма-сюдэма трухлявую калоду зрушыш з месца. Сядзіць жа вось антыхрыст, каб яму моль пяты пабіла. З месца не скранецца. Ну ты кіньце, свацейка, ну нідзе ваша кабыла не дзелася. Я дадому, напэўна, дома. Ну чаго там? Сват тудэма-сюдэма не сунься. Ох, о, не сунься со сваім носам, куды цябе не просяць. Ідзем, чуеш ці не? Глупства, пане дабрадзею, глупства. Собственно, калі кабыла уцякла, дык, о, на табе паеду. О, ты тудэма-сюдэма бокам едзе. Ой. Вот падла гэты, вот ламака Навекі, гэты. навекі, навекі. Нарабіў работы. а. Ну, пайшлі дадому. Агата і Франсіс развітваюцца з гаспадарамі. Франсісу ніяк не хочацца ісці дадому. Але Агата бярэ яго за каўнер і цягне з хаты. Ну і даюцца ж гэтыя сваякі ў знакі. Але дзякуй Богу, дзве дзюркі ў носе і сканчылося, пазбыўся ўжо. А. А даўно гэта татка гуняды ўцёк з лужанкі, і татка дадому пехатою прытрапаў. Каханенькая, родненькая, што было, тое сплыло. І болей гэтага не будзе, як кажуць людзі. Паглядзім, заўтра ж кірмаш. А ты не бойся, я кабылу злаўлю. Але і ты мне глядзі, каб таго зяця злавіла, аб якім я табе сёння гаварыў. А чаго это ён? Ой. Конь ці вол? Каб я яго яшчэ мела лавіць. Ну, не конь, не вол, а так сабе, дойная жывёліна, чё? Татка яго і дойце, калі ён для вас такі дойны. А я і не думаю. Не думаешь? Ну, вось чула, Альжбетка, да нічогутеньки, каханенькая, родненькая. Молчи, ну прошу. Надумаешься вас, як накормлю вось бярозавай Ой, кашай. прошу тебя, молчи ты. Ой, ой. Вось толькі, каб пагода была заўтра добрая, а то пан Быкоўскі казаў, што на кірмаш не паедзе, калі будзе дождж ісці. О. Ліха не возьме, такі цукар не размокне. Каханенькая, родненькая, як скажу, так і будзе. Ой, ой, боже. Дзве дзюркі ў носе і скончылося. Ну, молчи, ну прошу тебя. Вось толькі, каб, напэўна, была заўтра пагода добрая. Купіў я, Альжбетка, сёння календар некі беларускі, як кажа крамнік. Ну. Пытаўся ў яго, ці піша аб пагодзе. Ага. Дык крамнік мне гавора, што аб пагодзе у ім напісана более, каб чым другім. Ну. Значыцца, паглядзім праўды, Ну, што там паглядзім, напісана. Едем, едем, дзе не ідзе. Сцяпан падыходзіць да абразоў і дастае календар, які палажыў за абраз. Адтуль валіцца на падлогу фатаграфія Якіма. Паўлінка кінулася падняць яе, але не паспела. А гэта што такое? А гэта моя. Аддайце мне, татачка. Прэч! Что ты там крутишь у руках? Хадзі, хадзі, полюбуйся, якія прэзенты атрымлівае твоя дачушка. Ой, а? чего ты соваешься? Такая яна і твоя, як і моя. Лжэш, баба! Каб яна была моя, так была б такая, як і я. Я пытаюся, хто гэта, а? Ну, а хіба тата не бачыце? Якім? Ну, дык хай жа прападзе саўсім. Татачка, не рвіце, не рвіце, аддайце. Ён вам нічога благога не рабіў, татачка. Прэч, прэч, гадаўка! Ну, цяпер я вам тут наразвожу шашняў. Молчи, ну прошу тебя, что ты? Сцяпан здымае рамень і кідаецца да Паўлінкі, але грукат у сенцах спыняе яго. Гэта Францыс зноў рвецца ў хату Сцяпана, хоць Агата і не пускае яго. Дзе падзелася вось сюда, Вось сюда, вось сюда. Сам тудэма-сюдэма паставіў кабылу у вас пад паветкаю, а шукае аж за плотам. О, дарма толькі поўзалі ды слядоў прыглядаліся. Ну, дзякуй Богу, что нашлась. А это, пане добродей, что у тебя за птушка такая, а? Хадзі, хадзі, сваток, павіншуй мяне з маёй дачушкай, з гэтым вось забастоўшчыкам вось гэтым, Кем а? забастовка? Ну, Ну? покажи, покажи, покажи. О, это ж гэты. А? Ну, як его гэты? О, разумненький. Во-во-во-во-во. Вучоненький. Грамотей. О, собственно, ай, собственно, Яким Сорока. Але, каханенькі, родненькі, Якім Сарока. Тудэма, сюдэма, пакажыце і мне, сватка. Ты баба. И твое бабское дело пильнуй спадніцу и панчохи. О, а мы, пане добродею, суд зробім. Правый и скорый. О, о. А добра, сватка кажа, мы зробім суд. Суд, вот. Перасуд. О, о, Добрым складам над гэтым вось гадам, а? Во-во-во-во-во. А які о. сват? Зараз, зараз я за команды, за команды. Мама, ну, адбярыце ж яе ў таткі. Ну, что я з ім, дзеткі, зраблю, ён жа біцца будзе. Ну, закамандавай, сватачка, да ты ж разумненькі. Ну, давай, О, закамандавай. о, собственно, о, пане добродею, стражников покликать. О, собственно, справнику донести. Собственно, инквиситорский суд. Так? По половине. Шесть. Ой, ой. И готово. А, Татачка, аддайце, не рвіце. Ён вам нічога благога не рабіў. і спаць! Спаць пайшла гадаўка, калі вось гэтка знайшла. Спаць! Сцяпан рве фатаграфію Якіма і кідае ў твар Паўлінкі. Татка, загубіць мяне хочаце. Гвалтам з хаты выгнаць. А теперь, собственно, халтурно выпьем, пане добродею, вот сюда. Па кабыле сваёй пі халтурнага, а не па чалавеку, якога падноску не варты. Ух, несчастны ты, вось сюда! Паўлінка вырывае з рук Францыся бутэльку з гарэлкай і разбівае яе аб падлогу. Усе разгублена глядзяць на Паўлінку. Назаўтра вечарам у той жа самай святліцы вечарынка. За сталом госці. Паўлінка, прыбраўшыся па-святочнаму, увіхаецца для гасцей. Весела льецца песня. Гораце ў хаце і шумна. Сцяпан і Альжбета частуюць гасцей. Мужчыны сядзяць з аднаго канца стала, а жанчыны з другога. На стале вялікі самавар. П'юць чай, наліваючы на сподкі, закусваюць. Ля сенцаў на лаве сядзяць музыкі. Яны ўжо сёння многа папрацавалі, і Паўлінка шчыра частуе старанных музыканцікаў. Што ж ты нешта татава зяця так позна? Ні слуху і ні духу. Ці не знюхаў ён, што ў мяне пасагу нямашака? Каханенькая, родненькая, не бядуй, не бядуй, Паўліначка. Калі ж мне ўжо нешта стала цягнуць да гэтага, як яго бык ці, як бычка, ці як яго? Быкоўскага, каханенькая, родненькая, Быкоўскага. Быкоўскага. Панна Адэлька, можа, яшчэ шкляночку? Ды дзякую, я ўжо напілася. Чаго ты пытаеш? Ды бяры, панна Адэлька толькі дзве выпіла. Частуйцеся, госцікі, частуйцеся. Частуйцеся, частуйцеся. Чым хата багата, тым і рада. Просім, просім, каханенькія родненькія. Можа, пан Вінцусь яшчэ вып'е? Яно б то было ўжо і досыць. Але калі панна Паўлінка так пекна просіць, можна яшчэ са шкляначкай. Можна, можна. Альжбета, Альжбета! Ну, ці добра ты хаця прасіла Пустарэвічаў? Чаму іх так доўга няма? Ай, каб і не прасіла, дык прыедуць. Пэўне, собственно, кабыла заблудзіла. Ось сюда! І чаму гэта сёння на кірмашы, Якіма Сарокі не было? Каханенькія, родненькія, кіньце вы аб гэтым свінапасе гаварыць. Я ўжо яму даў дарогу. Якую дарогу? А ты не слухай, вушы развесіўшы, ды лепей гасцей глядзі, колькі табе разоў казаць трэба. Чатай. А ведаеце, госцікі, дзве дзюркі ў носе і сканчалося. Ну, дык дзякуй, дзякуй, пані гаспадыні. Прашу паненак туды прысесці. Паны кавалеры, вазьміце табурэцікі, ды вунь там прысядзьце. Весело и шумно гости растягивают столы и табуретики по углах хаты и пускаются в скоки. Не так уже и часто им приходится весело танцевать. Раптом пачулася, як нехта подкатил на бричцы до ганка. Музыканцікі, цішэй, цішэй, цішэй. Нехта такі нарэшце з'явіўся. Трэба ісці глянуць, а то чого доброго у дзверы не лучше. Ясі Боже, не жанатага, ды багатага. Жаніць будзем. Ой, як жа цёмненька. А каго ж гэта панна Паўлінка так выглядае? А таго ж, не жанатага, ды багатага. Цётачка, Ну-ну-ну. ну чаму я такая няшчасная? Ну, ціха. Бацька родны хоча мяне адарваць ад таго, хто мілей мне ўсяго чыста. Жыцця, хаты роднай, цэлага свету. Ну чаму я такая несчастная? Ну, ціха, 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 моя міленькая, ціха, не гаруй, не плач, не маркоцься вельмі, неяк жа ды будзе. Бог тудэма-сюдэма, найвышэйшы міласэрдны, і аб тваёй тут цяженькай доле не забудзецца. Ну, ціха, мае дзеткі, ціха. Няхай сабе будзе, што мае быць. А я свайго такі даб'юся. Альбо загіну, каб і следу майго не засталось. А ўсё ж такі скажы мне, мае дзеткі, і чаго это твой бацька, ну так ужо заеўся на яго? Бо якім з мужикоў? О, ну, ідуць, ідуць. Да нигде поделася, собственно, ось сюда. Нигде поделася. Яна, напэўна, дамоў уцякла. О, Ну і трэба ж было свату яе так дрэнна прывязаць. Да яшчэ ў гэтакую цемру. Каго прывязаць? Каго? Кабылу. Ужо ж не цябе, пане Дабрадзею. Дык дзе ж кабыла? Ну, дзе ж? Дзе? Нема кабылы, дзе Няма была. кабылы. Нема. Дык чаго ж ты, несвянцоная ты костка, расчэўся, як у сваёй хаце, а? Глупства. А калі не свянцоная, дык мы пасвенцім яе. Вот зараз вот як высвенчу тебе гэтай пляшкой по голове, дык і сваіх не познаешь. Несчастный ты вось сюда. А божухна, батюхна, за что ты мяне тудэма-сюдэма пакараў гэтай п'яніцай, гэтай куксамордай, гэтай Мае міленькія, што ў вас тут парабілася? Ды кабыла дзядзька уцекла, ці хто ўкраў. Ай, дык чаго ж вы, сватка, чакаеце? Бяжыце хутчэй дамоў, пэўне ж там. Да. Той жа не ўпершыню. Ці ж гэту тудэма-сюдэма трухлявую колоду зрушыш з месца. Сядзіць жа вось антыхрыст, каб яму моль пяты пабіла. З месца не Ну скранецца. ты кіньце, свацейка, ну нідзе ваша кабыла не дзелася. Яна дома, напэўна, дома. Ну чаго там? Сват тудэма-сюдэма не сунься. Ох, о, не сунься со сваім носам, куды цябе не просяць. Ідзем, чуеш ці не? Глупства, пане Дабрадзею, глупства. Собственно, калі кабыла уцякла, дык, на табе поеду. О, ты тудэма-сюдэма бокам едзе, ой. Вот падла гэты, вот ламака гэты. Нарабіў работы, а. Ну, пайшлі дадому. Агата і Францыс развітваюцца з гаспадарамі. Францысу ніяк не хочацца ісці дадому, але Агата бярэ яго за каўнер і цягне з хаты. Ну і даюцца ж гэтыя сваякі ў знакі. Але, дзякуй Богу, дзве дзюркі ў носе і сканчылося, пазбыўся ўжо. А даўно гэта татка гняды ўцёк з лужанкі, і татка дадому пехатою прытрапаў. Каханенькая, родненькая, што было, тое сплыло, і болей гэтага не будзе, як кажуць людзі. Паглядзім, заўтра ж кірмаш. А ты не бойся, я кабылу злаўлю. Але і ты мне глядзі, каб таго зяця злавіла, аб якім я табе сёння гаварыў. А чаго это ён? Конь ці вол, каб я яго яшчэ мела лавіць? Ну, не конь, не вол, а так сабе, дойная жывёліна, чё? Татка яго і дойце, калі ён для вас такі дойны. А я і не думаю. Не думаеш? Ну, вось чула, Альбетка, да нічогутенькі, каханенькая, родненькая. Маўчы, ну, прашу. Надумаешся вас, як накармлю вось бярозавай Ой, кашай. прашу цябе, маўчы ты. Ой, ой. Вось толькі, каб пагода была заўтра добрая, а то пан Быкоўскі казаў, што на кірмаш не паедзе, калі будзе дождж ісці. О. Ліха не возьме, такі цукар не размокне. Каханенькая, родненькая, як скажу, так і будзе. Ой, ой, ой. Дзве дзюркі ў носе і сканчылося. Ну, маўчы, ну, прашу цябе. Ось толькі, каб, напэўна, была заўтра пагода добрая. Купіў я, Альжбетка, сёння календар некі беларускі, як кажа крамнік. Ну. Пытаўся ў яго, ці піша аб пагодзе. Ага. Дык крамнік мне гавора, што аб пагодзе у ім напісана более, каб чым другім. Ну. Значыцца, паглядзім праўды, Ну, што там паглядзім, напісана. Едем, едем, дзе не ідзе. Сцяпан падыходзіць да абразоў і дастае календар, які палажыў за абраз. Адтуль валіцца на падлогу фатаграфія Якіма. Паўлінка кінулася падняць яе, але не паспела. А гэта што такое? А гэта моя. Аддайце мне, татачка. Прэч! Што ты там круціш у руках? Хадзі, хадзі, полюбуйся, якія прэзенты атрымлівае твоя дачушка. Ой, чаго ты соваешся? Такая яна і твая, як і моя. Лжэш, баба! Каб яна была моя, так была б такая, як і я. Я пытаюся, хто гэта, а? Ну, а хіба тата не бачыце? Якім? Ну, дык хай жа прападзе са ўсім. Татачка, не рвіце, не рвіце, аддайце. Ён вам нічога благога не рабіў. Татачка! Прэч, прэч, гадаўка! Ну, цяпер я вам тут наразвожу шашняў. Маўчы, ну, прашу цябе, што ты? Сцяпан здымае рамень і кідаецца да Паўлінкі, але грукат у сенцах спыняе яго. Гэта Францыс зноў рвецца ў хату Сцяпана, хоць Агата і не пускае яго. Не Дзе поділася? Вось сюда, пані. Вось сюда. Сам тудэма-сюдэма паставіў кабылу у вас пад паветкаю, а шукае аж за плотам. О, дарма толькі поўзалі ды слядоў прыглядаліся. Ну, дзякуй Богу, што нашлася. А это, пані добродей, что это тебе за птушка такая, а? Хадзі, хадзі, сваток, павіншуй мяне з маёй дачушкай, з гэтым вось забастоўшчыкам вось гэтым, Кем а? забастовка? Ну, А? покажи, покажи, покажи. О, это ж гэты. А? Ну, як его гэты? О, разумненький, вучоненький, грамотей, о, собственно, ай, собственно, яким сорока. Але, каханенькі, родненькі, яким сорока? Тудэма, сюдэма, покажите и мне, сватка. Ты баба. И твое бабское дело пильнуй спадніцу и панчохи. О, а мы, пані добродею, суд зробім. Правый и скорый. О, о. А добра, сватка, кажа, мы зробім суд. Суд, вот. Перасуд. О, о, о. Добрым складам над гэтым вось Во-во-во-во-во. гадам, а? А які сват? Зараз я за команды. Мама, ну, адбярыце ж яе ў таткі. Ну, што я з ім, дзеткі, зраблю, ён жа біцца будзе. Ну, закамандавай, сватачка, да ты ж разумненькі. Ну, давай закамандавай. О, собственно, о, пані добродей, стражников паклікаць. О, собственно, справнику донести. Собственно, инквиситорский суд. Так? По половине. Шесть. Ой, ой. И готово. А. Татачка, татачка, аддайце, не рвіце. Ён вам нічога благога не рабіў. І спаць! Спаць пайшла гадаўка, калі вось гэтка знайшла. Спаць! Сапан рве фатаграфію Якіма і кідае ў твар Паўлінкі. Татка, загубіць мяне хочуць. Гвалтам з хаты выгнаць. А теперь, собственно, халтурно выпьем, пані добродей, вот сюда. Па кабыле сваёй пі халтурнага, а не па чалавеку, якога падноску не варты. Ух, несчастны ты, вось сюда! Паўлінка вырывае з рук Пранцыся бутэльку з гарэлкай і разбівае яе аб падлогу. Усе разгублена глядзяць на Паўлінку. Назаўтра вечарам у той жа самай святліцы вечарынка. За сталом госці. Паўлінка, прыбраўшыся па-святочнаму, увіхаецца ля гасцей. Весела льецца песня. Горача ў хаце і шумна. Сцяпан і Альжбета частуюць гасцей. Мужчыны сядзяць з аднаго канца стала, а жанчыны з другога. На стале вялікі самавар. П'юць чай, наліваючы на сподкі, закусваюць. Ля сенцаў на лаве сядзяць музыкі. Яны ўжо сёння многа папрацавалі, і Паўлінка шчыра частуе старанных музыканцікаў. Што ж ты нешта татава зяця так позна? Ні слуху і ні духу. Ці не знюхаў ён, што ў мяне пасагу нямашака? Каханенькая, родненькая, не бядуй, не бядуй, Паўліначка. Калі ж мяне ўжо нешта стала цягнуць да гэтага, як яго бык ці, як бычка, ці як яго? Быкоўскага, каханенькая, родненькая, Быкоўскага. Быкоўскага. Панна Адэлька, можа, яшчэ шкляночку? Ды дзякую, я ўжо напілася. Чаго ты пытаеш? Да бяры, панна Адэлька толькі дзве выпіла. Частуйцеся, госцікі, частуйцеся. Частуйцеся, частуйцеся. Чым хата багата, тым і рада. Просім, просім, каханенькая. Можа, пан Вінцысь яшчэ вып'е? Яно б то было ўжо і досыць. Але калі панна Паўлінка так пекна просіць, можна яшчэ са шкляначкай. Можна, можна. Альжбета, Альжбета! Ну, ці добра ты хаця прасіла Пустарэвічаў. Чаму іх так доўга няма? Ай, кабы не прасіла, дык прыедуць. Пэўне, собственно, кабыла заблудзіла. Господа! І чаму гэта сёння на кірмашы, якіма сарокі не было? Каханенькія, родненькія, кіньце вы аб гэтым свінапасе гаварыць. Я ўжо яму даў дарогу. Якую дарогу? А ты не слухай, вушы развесіўшы, ды лепей гасцей глядзі, колькі табе разоў казаць трэба. Ой, кідай. А ведаеце, госцікі, дзве дзюркі ў носе і сканчылося. Ну, дык дзякуй, дзякуй, пані гаспадыні. Прашу паненак туды прысесці. Паны кавалеры, вазьміце табурэцікі, ды вунь там прысядзьце. Весело и шумно гости растягивают столы и табуретики по вуглах хаты и пускаются в скоки. Не так уже и часто им приходится весело танцевать. Раптом пачулася, як нехта подкатил на бричцы до ганка. Музыканчыкі, цішэй, цішэй, цішэй. Нехта такі нарэшце з'явіўся. Трэба ісці глянуць, а то чого доброго у дзверы не лучше. Ясі Боже, не жанатага, ды багатага. Жаніць будзем. Ой, як жа цёмненька. А каго ж гэта панна Паўлінка так выглядае? А таго ж, не жанатага, ды багатага. Уваходзіць пан Адольф Быкоўскі. Нарэшце такі з'явіўся, дарагі госці. Ну што ж гэта, каханенькі, родненькі, так доўга на сябе чакаць заставіў, а? Пахвалёны ў хату. Навекі, пан Адольф, навекі. Выбачайце, што трохі прыпазніўся, але гэта вінават мой жарабец, Огер. Як панёс з гары, што каля прытыкаў, дык мяне выкінуў, ось зламаў. Ай-яй. Аж мусіў другую каламашку ўзяць. Праз тое і замарудзіў. Каб ён толькі так дыхаў, які яго чорт нёс. Прыстаў конь, ды ўсё тут. Няўжо што, у мае вочы заплаціў вясною за нейкую здыхляціну 30 рублёў, і тая уже скорей яго панясе. Ну, так знаёмцеся, пан Адольф. Паўлінка, Альжбетачка, вось знаёмцеся, будьце ласкавы. Ну, а co ж у вас панство добрego чуваць? Ага, ну ды што ж, ды што ж у нас чуваць? Старая баба не хоча здыхаць, а маладая замуж ісці. Ага, то co ж, то старую трэба прыдусіць, а маладую прымусіць. Степан, А? сходи поглядите, добра привязанный конь пана Быковского. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Я яго добра прывязаў. Ну, каханенькі, родненькі, прывязаць, можа, і прывязаў, але сена, пэўна, не даў. Сяна. У нас так, гость як попала, а жывёліну трэба добра даглядзець. Я зараз, я пагляджу, пан Адольф, зараз. Што ж гэта пана Адольфа конь хацеў разнесці? А так 300 вясной заплаціў і толькі клопату нажыў. Але у мне wszystko так. Каровы мае варты па якой сотні рублёў. А які сёлета ўраджай у пана Быковскага? А ніц собе. Жыта нажаў копса 200, ячменю з 200, аўса сотню. Ну, дык, а колькі ж у пана зямлі, а? Валочкі з паўтары так добрыя будзе. І лес ёсць. А як же ёсць з паўвалочку? А, сасна ў сасонку. І сенажаць ёсць. Ну, а як же таксама ёсць з паўвалочку? Ля самай рэчкі. Ах, морох, як шафран. Ну, дык у пана ўсяго з паўвалочку ворнай зямлі, а? Ну, так, з добрай паўвалочку. У нас ворнай зямлі мусіць са 3 валокі будзе, і то мы столькі не нажалі. О, відаць, пан Адольф лепшы за нас гаспадар. Так, у мне гаспадарка ні ў чым не зблыша. У мне і жонка бэндзе лепш, як у другіх. Каб не ўдалася толькі наравістая. Цікавасць. А ці пан Адольф затаргаваў ужо сабе якую? Так, але гэта пакуль што секрет. Ой, ну, а мне пан Адольф скажа? Так, але перш тату і мамусі. О, А потым юж вас, паня, на самае вушка. А, добра, добра. Пан Адольф як ведаў, што я это троху глухаватая. Глухаватая? трэба шэршня за нос павадзіць, каб дзесятаму заказаў, як жонкі купляць. Пан Адось, здаецца, у нас першы раз. Так, першы. Дык пану трэба даць пацалаваць старую бабу. Пан Адальф толькі да маладых ды багатых лас. А старыя ў яго ў рахунак не ідуць. Так, я тільки до молодих маю імпет. Ой, дурны ён, як відаць. Да кого это маеце такі імпэт? Да дарагіх кароў ці да дарагіх кабыл? Пан Быкоўскі мае імпэт толькі да маладых дзяўчат. Так, тільки до молодих дівчат. А кійчака часам з гэтага не нагоніце на язык? Ой, што ты? Ці ж пан Быкоўскі конь. Конь не конь, як відаць, быдло парадачнае. А панна Паўлінка мне wszystko компліменти говорить. Ага ж, компліменты. Эх, музыкантики, нешта ногі чешутся. Вось такі хочацца з панам Адольфам ды сыпнуць лявоніху. Фі, я таких мужицьких танцаў не гуляю. А якія ж, пан Адольф, танцы гуляеце? Я, види, пані, герц-польку, Чаго? Поди спать. Манчиза, поди кварту, дык можа мы з панянкай паспрабуем-то? Да калі ж я гэтых мудрых танцаў не тое, што не ўмею, не бачыла ніколі. А нічога, я паненку вывучу на ўсе лады скакаць. Заіграйце нам герц-польку. Мы гэтага не умеем. Ну, дык поди спать. Першы раз чуем. Дык можа, поди кварту знаете? І гэта першы раз чуем. Ай-яй-яй! Ось табе і на! Вось і не навучуся я гэтых панскіх танцаў. А нічога, я бенда вытыліндзіваць на язык, а вас, панні, толькі прыслухоўвайся і вырабляй нагамі так, як і я. Значыцца, пад язык будзем гуляць. Так, под язык, прошу, пані Рончка, правую ножку сюды, левую сюды, головку ў правы бок і задам под порог. Прошу, пані, то цяжка першы раз подивись. Яшчэ, прошу, яшчэ. Быкоўскі заўзята выкручваецца з Паўлінкай. Смешна ў яго падрыгвае нага. Ля парога Быкоўскі натыкаецца на заўжды вясёлага і падвыпіўшага Францыся. Госці рады прыходу Францыся і Агаты і весела вітаюць іх. Дядька Кустарэвіч прыйшоў. А як то, вон, цотка я не. Хвалёный в хату. Собственно, добрый вечер, я. Добрый вечер. А это, собственно, что за выкрутасы, а? Як у цирку, ці ў сумасшедшем доме, а? А гэта пан Адальф навучае пану Паўлінку новомодных танцаў. Ай, собственно, можно и далей крутиться, як у хворобе святого Левентего. От яшчэ прошу, раз, два, три. І яшчэ прошу, раз, два, три. Не-не-не. Нічога не выйдзе. Не кемкая я да навукі. А то, види, пані, то цяжко тільки ў першы раз, а потым будзе wszystko гладко, гладко, гладзютко, як поле вызваць. Ой, сватенька, ну тудемо, сюдемо. Пані добрі, дівчатки, щебетушки, типонька, типа, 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 типа. Дівчатки, дівчатки, ви, собственно, не зважайте на його, ні, ви, собственно, танцуйте. Ви танцуйте, покуль казинець не вбився у ноги, а? Эй! І праўду дядька кажа. А на што дарма час марнаваць? Будзем гуляць. Зайграйце нам, калі ласка, польку, але вот такую, каб, ведаеце, аж свет хадыном пайшоў. Танцевала рыба с раком, а петрушка с пастернаком, а цибулька дивовала, со петрушка танцевала. А на печи на лучине девки гроши полечили, налечили полталера, и купили кавалера. Дзяўчыначка, люблю цябе, не еш хлеба, возьму цябе, дзяўчыначка, паслухала, хлеба есці перастала. А ў гародзе ячмень родзіцца, да мяне есці ўходзіць, ты радзі, ячмень гусцей, кадзі, кадзі, кім часцей. Сядзіць голуб на галіне, салавей на ветцы, з адной девочкой гуляю, другая ў прыметцы. А жаніся, не ляніся, будзеш панна гасці, з адной будзеш свінні пасці, з другой заганяці. Наше поле каменисто, не проехать, не пройти. Наши девочки фарсисты, нельзя к ним и подойти. Я фарсуха, ты католик, не рушь меня за подолик, мой подолик шелком шитый, то полезет, будь тебе. Браво, браво, пан Адаль! Складзен да танцаў, што і казаць. Не раўнуючы, як за хрысціян да ружанцаў. Просім, просім, каханенькі. Пане добродію, собственно, хоть у кишені пусто, але зато є ноги сипять густо. Каб йому ще мій розум розторопнув. Тихенько, сватка, ну Що було б добре, добре. Можа, пан Адольф, спіць нам што колечы? Я чула, што вы вельмі пекны голас маеце. Які там пекны, але, конечно, лепш, як у другіх. А так просім, просім, просім. Ну, калі так пекна просіце, дык яно можна, а якую ж бы панна Паўлінка хацела? А все роўна якую. Ну, якая лепш у пана Адольфа выходзе? Bardzo proszę, bardzo proszę. Адольф Быкоўскі падыходзіць да стала, дзе стаіць самавар. Бярэ чайнік і п'е з яго чай, каб прачысціць горла. Pływają gołębie, latają łabędzie, z naszego kochania pewnie nic nie będzie, z naszego kochania. Гэта Адольф Быкоўскі ў часе спеваў абпёк руку аб самавар. Такі ж нічога не будзе. Ой, сватенька, тудемо сюдемо. Пан Адольф, ці ж гэта галэмбі плываюць, а лабэндзі летаюць, а? Болей піць вам не буду. Ой, пан Адольф, не зважайце на іх. Ну, вядома ж, блазнота. Што яны знаюць? Блазнота, каханенькі, родненькі, блазнота. Выбачайце, пан Адольф. Это у меня не ў мысли слаўцо вылетело. Пане добродію, собственно, закрути яшчэ свою шарманку. Яна ў тебе просто як гранофон трубить. Сватка, сядайце сюды, Ну, сядайце. просім, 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 пан Адольф. Просім тудемо сюдемо, просім. Просім. Ну, ужо буду. Але калі яшчэ хоць раз перапыніце, то раззлуюсь і зусім кіну пець. Гляжу я без толку на хладную шаль, и черную душу терзает печаль. Пан Адольф, ці ж у вас чорная душа? Ой, сватенька, тудемо сюдемо. Пан Адольф, пан Адольф, а чаму глядзіш на яе без толку? Болей петь вам не буду, хоть на коленях просите. Пейте себе сами, коли такие разумные. Каханенькі, родненькі, блазнота. Ну і спяем! Калі пан Адольф не кемкі, што й жартаў не разумее. Ой, скарэй бы усё гэта скончылася. А такі спяем! Дзяўчаткі, хлопцы, давайте все разом! А пан Адольф нам паможа? А не думал. А што мы спяем? А што? Што і за месяц? Фи, мужицкая. О, а пан Адольф хацеў бы, каб мы завялі якога манчыза. Але, але, мужицкая, мужицкая. А калі пан такой панской натуры, дык позатыкай кудели в уши, собственно. Аненькі, родненькі, ты ж упокойся, сватка. Ну так што, згода на гэта? Ну так, ага. Глядзіце, як я руками буду тахты отбивать и с толку не сбиваться. Музыкантики. Усім спадабалася песня. Асабліва добра яе спявала Паўлінка. Рассульны Пастарэвіч падыходзіць да Паўлінкі і цалуе яе. А теперь, собственно, ось сюда. Чому ж мне не петь? Чому ж, собственно, не гудеть? Ой, зноў мужицкая. Але, не мужицкая. А пан свою, собственно, панскую сховай свиньям на снеданье. Ось. Ай, кінь ты ўжо тудэма-сюдэма з поля сходзіць. Отчепися, пани Добрудей, отчепись от меня. Будем, собственно, петь зараз. Ну, так будем петь. А, о, девчатки, хлопцы, Тимоха, Тимоха, Тимоха. Музыкантики! Як правёў мяне Тимоху, было цёмна на дваруху. Ну, Тимошечка, бывай, мы цяпер будзем рабіць? Ужо напіяліся? Дык можа і зноў пагуляем? Не, ціха, не. Я зараз, собственно, за командою. У меня розум спрытный, спрытный. Я тонко понимаю, что и я. А вы, собственно, ничего не разумееце. Зараз я за командой, зараз. Пан Адольф! Што ж это пан Адольф? Надуўся, як мыш на крупы. Відаць, пан Адольф закахаўся. Ну і што ж, калі закахаўся, дык што? Собственно, девчатки, хлопцы, собственно, Лявоніху зараз. Давай! Пан Адольф! Сцепляў з вамі Лявоніху, а? Сапраўды, сцепляў. Ну, адпусціцеся ўжо на мяне грэшную. А больш ці ўдасца так весело з вами паскакаць? Ды я ўжо вельмі не гневаюся, калі так просіце, дык яно можна, што ж там надта такое. Хлопцы, девчатки, Лявоніху, Лявоніху. А я, собственно, сватей тупну, а? Ну, давай, тупни. А мы сватей, каханенькая, родненькая. О, сватка, туда, сюда. Музыкантики, режь! А Лявоніха Симоніха была, а Лявону хлеба соли не дала. А Лявоніха Симоніха, а ей не ходи ломать капусты моей. Хоть капуста поросла, лебедой, не пойду и я полоть за тобой. Пропади ты с капустою своей, не суши ты молодости моей. А Лявоніха не жонка была, не мытую мне кашуліку дала, не мытую, не качаную, у соседа позычаную. О, мой сладкая дева-ворощенька, веди меня помалешеньку. Сладко туда, сюда. И у поперек, у поперек. Музыкантики, режь! Ой, березка ты, березочка моя, ты березка не серебряная, твои листья не серебряные, наши девки непоседливые. А коли ж я в матурике жила, да як вишеньку в садочку цвела, досталась злому духу мужику, крутил меня я крепочку худоху. В зале хвацка скачут старые. Альжбета так закрутила у танцы Кустаревича, что той уже и сам не рад, что пошел танцевать. Он хочет як-небудь вырваться от Альжбеты, але куды там? Нарэшце ён усё ж неяк адарваўся ад яе і знясілены паваліўся на табурэце. Ой, ну и дала ж твоя баба дыхту. Аж лытки трясутся. Ну, и твоя ж, дякуй Богу, не отстала. Аж дыхавицу ледь не нагнал. Ай, а вот вы тудема-сюдема, ковалевые мяхи, неповоротливые. Дык вось і здаецца вам, што нехта нейкага дыхту даў. Ай, чапіся ты, баба. И правда, сватейка, им только каля пляшки крутиться, а не старэчнымі жанкамі ды Лявоніху ісці. Ой, добра, что сватя вспомнил. Ай, сват, ходи, давай выпьем. Иду, сватка. Пора уже и честь знать. Так, пэўна, ужо каля поўначы мотается. Час рухаться домой. Ой, дякуй Богу. А может, б еще погуляли? Не, далеко. Ай, ну, кому далеко, так яно так. А кому близко, хай бы яшчэ позабаўлялі. Не, мы уже все разом. Ну так, хай на адыходнае музыкі марша заіграюць, каб веселей усім снілася і каб моцненька-моцненька усім спалася. А гэта не шкодзіць. Ну што ж, каханенькие, родненькие, заиграйте нашим дорогим гостикам что-нибудь адыходное. А там две тюрки у носе и скончилося гостики. Дякую. Госці развітваюцца і выходзяць. Хлопцы і дзяўчаты яшчэ і пасля вечарынкі крыху пагуляюць на вуліцы, а старыя хутчэй спяшаюцца дадому. Сцяпан і Альжбета праводзяць да ганка гасцей, потым вяртаюцца ў хату. Вось, і пацішэла трохі ў нашай хаце. Няма ўжо каму скакаць. Ай, глупства, пане добродій, глупства. Собственно, было шумно и будет шумно. Ша будем Так, тудэма, сюдэма. Будзе шумна, калі будзе вяселле ў Паўліначкі. О, каханенькая. Майго вяселля ніколі не будзе. Значыцца, і шумна не будзе. Як то? Ці ж у бацькоў маладога паненка думае, што не хваце на вяселле? Хваце, не хваце. А майго вяселля ніхто не ўбачыць. Каханенькая, родненькая. Яшчэ я на тое ёсць у сваёй хаце гаспадара не госць. Ой, прыбірай, Паўліначка, са стола. Добра, мамачка, зараз прыбяру. Ай-яй-яй, собственно, ці то свиньи ели, ці то шляхта попасвалася. Гэтак, собственно, вось сюда стол выглядае. Ай-яй-яй. Степан Адольф мне паможа? О, калі патраплю, чаму ж не? Паўлінка і Францыс, прыбіраючы са стола, скарысталі Быкоўскага, налажыўшы яму на рукі шмат пасуды. А можа б вы занеслі пасудак на тую палавіну? Усё роўна, я пасля сама занесу, а то я баюсь ісці з панам Адольфам ды на тую палавіну. Відаць, дзеўка улялюскалася ў мяне па самую шыю. Собіла ж бо стварыць гэтакую чпялу недарэчную. Лепш старожа, як варожа, пані А, ты, старожа, не мялі попусту, а думай, як да хаты ісці. А, правильно, О, правильно. ну, Похваленый Езус, похваленый Езус. Бывайте здоровы. Похваленый Езус. Агата і Францыс выходзяць з хаты. Ай, пайшлі дадому, тудэма-сюдэма. Не так же, пан Адольф, шклянки берите. Ой, зграбный. Не раўнуйце, як вол да кареты. А панна Паўлінка мне wszystko компліменты гаворыць. Ага ж, дурню плюню в очі, як ён скажа, дождь ідзе. Ой, ну, а ты что табаку варишь? Иди кладися, тебе тут не корчма. Иди кладися, спать, спать. Спать, спать, каханенькая, родненькая. Сон не кепская рэч. На что колядки, добрые святки, что подъел да на палатке. Спать, ну, иди спать, спать, иди спать. Каханенькие, родненькие, выбачай, дороженький, выбачай. Ты ведаешь, меня моя старая сегодня досвіта успорола, так я прикархнул крыху, а ты тут займайся себе с Паўлінкай. Ну як, пан Адольф, моя Паўлінка падыходзіць пад мысль. О, важная маладзіца, хоць сягоння гатоў з ёй ажаніцца. Ну дык тупай каля яе, толькі смела. Яна дзеўка падатлівая, хоць, можа, і мае трохі якіх муха ў носе, дык не звяртай увагі, каханенькая. О, як усялякай патраплю падлізацца. Ну дык падлізвайся, каханенькі, родненькі, падлізвайся. Ну, бывай здоров. Паўліначка, можа б вы у карты пагулялі з панам Адольфам? Ды мне ўжо трэба збірацца дадому. Ты ж, пан Адольф, рассыпаўся, што маніцеся збірацца. Заедете? Коня ж маеце, ого, не жартачкі. О, конь мой добры. Ну, дык забаўляйцеся, а я зраблю ўжо следам за дзедам. Бо нам, старым, як той кажа, такая рэч. Пад'еў, ды на печ. Чаго добрага заначуе? Ай, не, нічога, нічога. Ой, будзе бяда. Не заначуе. Пагода сёння нядрэнная. Месяц светіць. Добра будзе для пана Адольфа дадому ехаць. А хоць бы і дрэнная, дык мне ж блізка, жарабец мой у момант дамчыць. Ну, дык забаўляйцеся, а я пайду, бо я таки натупалася сёння. Bardzo Добранац. Bardzo proszę, панечка, bardzo proszę. На нас, млодых, не зважайце. Bardzo proszę, bardzo proszę. А чего панна Паўлінка шукае? Przepraszam, przepraszam. Таго, чаго яшчэ не маю. Карт. А, карт. Pływają gołębie, latają łabędzie z naszego kochania pewnie coś będzie. Ой. Ну як жа пану Адольфу спадабаўся наш танец? Як я заўважаю, дык у вас Лявоніха лепей выходзіць, чым гэта нейкая падзікварта. Так. І прыпеўкі складныя ведаеце. Так, трохі нейкіх мужыцкіх танцаў навучыўся, калісь яшчэ было. Мужыцкіх? Мужыцкіх? А як пан Адольф думаў, хто мы, то таксама мужыцкага роду. Першы раз чую. Угу. І пан Адольф мужыцкага роду. І я? Так. Калісь усе былі мужыкамі. Так вот цяпер кожны чалавек мужыцкага роду. Хоць там который прикидывается якім панам ці графам. Przepraszam, przepraszam. Ну, чего говорить? Адам и Ева и то были мужиками. Адам і Ева? Ага, и Ной, и Езус. Што я чую, адкуль гэта панна Паўлінка wszystko ведаеце? Ого, не скажу. Скажы. Ну, добра. Запытайцеся, у Якіма Сарокі. Ён вам усё раскажа. Pływają gołębie, latają łabędzie, z naszego kochania pewnie coś i będzie. Пэўна, ніц не będzie. Jak to? Трымай яго нялёгка. Пан Адольф, а вы жаніцца хочаце? Ой, страшэнна хачу. А панна Паўлінка замуж ісці хочаце? Ой, яшчэ як хачу. А калі удасца, можа, яшчэ і сягоння пайду. Як? Я ж яшчэ нічога аб гэтым татку і мамцы не гаварыў. А? А аб чым гэта аб гэтым? Ну, аб тым, як я będę żenić, панна Паўлінка będzie замуж. Co? Ой, нешта спаць як бы хочацца. А. Ой. А што, калі не прыйшоў? Хто не пайшоў? А? А гэта я кажу. Хаця б дождж не пайшоў. Ах, дождж. А то я так жалею, так жалею. Кого? Пана Адольфа, каб не змок. У мяне ось аж тут нешта трасецца. Я таксама жалею панну Паўлінку і teraz, і потым. Жалей то потым. Як я będę żenić, a panna Paulinka będzie zamуж. Ой, пан Адольф. Przepraszam, przepraszam, proszę pani rączka, proszę, proszę. Ладушки, ладушки, ну давайте. Вот так. Ага. Ну, за то, że панна Паўлінка мяне абыграла, возьму і поеду. Ой, сабраўся такі нарэшце. Добраноч, панна Паўлінка. Прошу чекаць. Прыяда па канчатак. Забярыце лепей яго цяпер. Кого? Канчатак той самы. А панна Паўлінка wszystko жартуе. От так на ўсе бакі дзеўка. Не раўнуючы, як 100-рублёвая кабыла. Гэтакая дыхт для мяне жонка. Добраноч, панна Паўлінка. Пан Адольф Быкоўскі надзее галошы, паліто, бярэ парасон і ўвесь час раскланіваючыся выходзіць. Z naszego kochania pewnie coś będzie. А той бы хай бы лепей уже не прыйшоў. А то нешта мне так страшно стало, так страшно. Ой, на что это я ему обещала? Лепей было пачакаць. А можа, яшчэ і не прыйдзе? Ага, а калі ж не прыйдзе, значыць, ён не любіць мяне болей. Не-не-не, няхай лепей прыйдзе, няхай прыйдзе, а там што будзе, то і будзе. Ось, трэба паваражыць, прыйдзе ці не прыйдзе. Прыйдзе, не прыйдзе, прыйдзе. Прыйдзе, мой соколик, прыйдзе, мой миленький. Ну, а теперь любить ці не любить? Ой, не-не-не-не-не-не-не, гэта трэба на карты паваражыць. Любить, не любить, к сердцу притисне, к К чорту пашле. Любіць, не любіць. К сэрцу прыцісне. Прыцісне к сэрцу, значыцца, любіць. Ну, калі карты так показалі, мушу збірацца. Ой, трэба ж спачатку паслухаць, ці спяць старыя. Спяць! Храпуць, нібы суконкі дралі. Ну, трэба ў куфар паглядзець, што там узяць. Ага, што ж тут мне ўзяць? Ага, вось гэта возьму. Гэта кіно мне да тварыку ідзе. І чаравічкі ж новыя таксама забяру. А ў чым жа я з'ем? Ды бегаць буду. Ну, і сукеначку забяру. І вось гэтую забяру. І вось гэта забяру. А шнуровачку новую таксама ж мушу забраць. А хто яе тут без мяне насіць будзе? Ну, няхай ужо будзе ўсё. Вось звяжу гэта ўсё у хустачку. Знаць ды пазнаць, павяселіку. Девоньку сироточку, дар мой великий, двор мой широкий, ды веселья не весел. Нехта прыйшоў. Ой, прыйшоў. Прыйшоў, мой міленькі, прыйшоў. Хто там? Я. Ой, нічогусеньки не відаць, темнота страшенная. А хто я? Я хіба ж не пазнала? А, чакай хвіліначку. Вось я толькі зараз падушачкі ў коўдру звяжу. А мне нічога не трэба. Ну, мала чаго не трэба, я возьму. Ну, вось, гатова. Пераймай! А зараз і мяне пераймай. Ой, трэба ж з бакоўкі ўзяць верхнюю вопратку. Хаця б старыя не прабудзіліся. А цяпер трэба і сябе выкінуць. А хто ж гэта так? Ой, Хто там лазіць о поўнач? Нехта ўстаў. Альжбета, прачніся, нехта поўзае. Гвалт! Злодзей! Альжбета, Альжбета, хутчэй сюды стрэльбу хапай! Бягу, во, о, на стрэльбу чак. Ты куды цябе неба суперла? Дапамагай цягнуць, там некі гад я за рукі трымае. А чакай, скуль ты взяў таго злодзея? Гэта ж Паўлінка. Каханенькая, родненькая, ты куды манілася ляцець, а? Я хацела замуж ісці. Праз вакно! Ну, а што ж, калі татка з мамкай ды праз дзверы не пускаюць? Ой, дачушачка родная, што? О, злодзея! О, чтоб же злодея зловили, пані Добродій. Во з гэтымі катомкамі каля вашага вакна круціўся. Крутился, чтоб Быков! Фанат! собственно, злодзей, собственно. Адольф Быковский. Дык гэта ты хацеў мне дачку украсці, ты? Зладзюка ты, каханенькі. Przepraszam, panie, ja zbił się z drogi i chciał zapytаться у панны Паўлінкі, przez okno zapytаться, gdzie мне ехать, а oni... А собственно, злодзей, злодзей, пане добродію. Собственно, вузлы з хаты павыцягваў. Не браў, не браў. Это ж... Co? Можа, і шапку мою украў, а? Не браў, не А браў. ты, п'яніца, і галавы сваёй забудзешся. Гэта ж дамоў давалокся, тады толькі ўспомніў, што шапкі забыўся. А баба на што, каб усяго пільнавала? Але, о, злодзея злавіў я. Адольф Быковский, я. Дык гэта ты, каханенькая, родненькая, за яго хацела замуж уцякаць. Не! А ты, каханенький ты, родненький, негодяй, Адольф Быковский. Берутник з-пад цёмнай гвязды. Як ты мог, як што позволі такі? Не мог як след, з запаведдзю па-хрысціянску маю дачку ўзяць, але як злодзей хацеў з хаты вывалаць. Вон, вон, вон. Усе б'юць Быкоўскага чым папала. Той са страху бяжыць з хаты. Следам за ім бягуць старыя. У хаце засталася толькі Паўлінка. І смешна ёй, што так усё абярнулася, і сумна, бо яе мілы не прыйшоў, ды і невядома, ці прыйдзе. Засмучоная глядзіць яна на клункі, потым бярэ іх, ідзе да куфра, каб усё пакласці назад, але раптам... Бяжы! Якімка! Чакай, як жа, а? Коні стаяць на пагатове. Коні? Хутчэй. Чакай, пераймай. Пераймай, а зараз і мяне пераймай. Ну, цяпер ты моя, навекі вечныя. Не, не я твоя, а ты мой навекі вечныя. Паўлінка шпарка вылазіць праз вакно на двор. Зять! З рызыкай, з далікатнасцю. Маўчы, маўчы, кажу табе, маўчы. Ай, заўжды её Алёша, Алёша. А дзе ж гэта Паўлінка? А? Якая Паўлінка? Каханенький, родненький. Паўлінка, з Якімом. Дзякуй Богу. Тудэма, сюдэма, Паўлінка. Собственно, вот сюда. Збянтэжаныя Сцяпан і Франціск глядзяць адзін на аднаго, а недзе ўжо далёка імчаць коні Паўлінку Якіма насустрач іх шчасцю. Шаноўныя слухачы, у тэатры Беларускага радыё прагучала другая заключная частка радыёпастаноўкі «Паўлінка» па аднайменнай п'есе народнага паэта Беларусі Янкі Купалы, рэжысёр-пастаноўшчык Леў Літвінаў. Ролі выконвалі Паўлінка, народная артыстка Беларусі Раіса Кашэльнікава, Сцяпан Крыніцкі, народны артыст СССР Уладзімір Дзядзюшка, Альжбета, народная артыстка СССР Лідзія Ржэцкая, Францысь Пустарэвіч, народны артыст СССР Глеб Глебаў, Агата, народная артыстка Беларусі Вера Пола, Якім, народны артыст Беларусі Іван Шаціла, Пан Быкоўскі, народны артыст СССР Барыс Платонаў, вядучы, народны артыст Беларусі Павел Пекур. Год запісу спектакля 1952, рэстаўрацыя 1998.